Перш чым прыступіць да работы, саюзныя парламентарыі наведалі Брэсцкую крэпасць. Тут яны ўсклалі кветкі да вечнага агню і хвілінай маўчання ушанавалі памяць загінуўшых. Потым адбылася экскурсія па аб'ектах мемарыяльнага комплексу. Да пытання ў яго ўтрымання саюзная дзяржава мае самае непасрэднае дачыненне. Сёлета з яе бюджэту на рэканструкцыю комплексу выдаткавана больш за 96 мільёнаў расійскіх рублёў. Падзяка за падтрымку ў захаванні агульнай святыні прагучала падчас прывітальнай прамовы кіраўніка вобласці Анатоля Ліса. Ён адзначыў важнасць беларуска-расійскага супрацоўніцтва і на ўзроўні рэгіёнаў. Да прыкладу, сярод партнёраў Брэсцкага сёння 80 расійскіх суб'ектаў гаспадарання. Наблюдается положительная динамика роста внешнеторгового оборота области с регионом Российской Федерации. Так, одну цифру назову. За 2017 год, январь-апрель текущего года, внешнеторговый оборот составил 2,8 миллиарда долларов. И экспорт в этом объеме 2,2. Мы стремимся к активному взаимовыгодному сотрудничеству с Российской Федерацией на всех уровнях. Аб тым, як на практыцы забяспечыць роўныя правы і грамадзянам і суб'ектам гаспадарання ў Беларусі і Расіі, ішла размова падчас 54-й сесіі. Як адзначалася, няма задачы поўнасцю уніфікаваць заканадаўства дзвюх дзяржаў. Галоўнае – ліквідаваць нязручнасці на ўсіх узроўнях. У нас не все сделано в плане проведения согласованной промышленной политики. Мы много говорим, но надо больше все-таки делать. И чтобы те направления, которые определены и правительствами, и главами наших государств, что они реализовывались. Надо нам больше и активнее работать в плане реализации кооперационных связей между нашими предприятиями, потому что это выгодно всем. Договорились, чтобы у нас в повестке, а это соответствует нормам регламента, была реализована такая форма, как заслушивание представителей правительства союзного государства по актуальным вопросам, которые волнуют граждан наших стран и требуют рассмотрения именно в рамках такого формата. Мы считаем, что это однозначно позволит более эффективно работать парламентскому собранию. Першы намеснік старшыні парламенцкага сходу саюзнай дзяржавы Владимир Андрейченко падкрэсліў, што пры наяўнасці ўнутры саюза саліднай прававой базы па стварэнні асяроддзя для безбар'ернага гандлю на справе ўсё часцей прыходзіцца сутыкацца з прыняццем вузкаведамасных рашэнняў, накіраваных на лабіраванне інтарэсаў асобных кампаній. Для ўтрымання пазітыўнай дынамікі неабходна шукаць кропкі росту, адзначыў ён. Мы должны совместно с россиянами реализовывать ряд крупных проектов. И в первую очередь те проекты, которые позволят минимизировать поставки на наш союзный рынок продукции сельскохозяйственной из других государств. Падчас сесіі быў разгледжаны таксама ход работы па рэалізацыі асноўных напрамкаў фарміравання адзінай навукова-тэхналагічнай прасторы саюзнай дзяржавы, а таксама задачы і перспектывы работы маладзёжнай палаты саюзнага парламенту. Нам крайне важно, чтобы в нашей повестке молодежная тема присутствовала постоянно, а это нам обеспечит молодежная палата, которая призвана как раз и быть экспертной структурой, с другой стороны, в том числе таким мостиком, обратной связью между парламентом и молодежной средой, ну и, конечно, представлять более активно интересы молодых граждан наших стран. Месца правядзення наступнай 55-й сесіі саюзныя парламентарыі пакуль не вызначылі, але адзначылі, што практыка правядзення менавіта ў рэгіёнах будзе працягнута. Акрамя таго, у будучым колькасць сесій магчыма павялічыцца. Аліса Грыгарчук, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».